У імя Отца і Сына і Духа Святого. Памолімся вяночкам да Божай міласэрнасці, даручым гэты час рэкалекцыі, усю парафію, сем'і, якія хочам ахапіць у этой нашай малітве, асабліва тыя сем'і, якія перажываюць пэўны крызіс у сужэнскіх адносінаў. Хочам даручыць хворых усіх гэтай парафіі, асабліва тых, хто блізка магчымай смерці. Даручым всякую душпастырскую працу, якая вядзецца ў этой парафіі, каб яна вялася з Божага натхнення, каб прыносіла таксама годны плод, які быў Богу даспадобы і вёў людзей да збаўлення. І ў цішыні няхай кожны таксама узгадае сваю асабістую інтэнцыю, з якой прыходзіць да Езуса і ў гэтую гадзіну міласэрнасці звяртаецца да яго. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прииди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Дай нам сегодня. Отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. Не уводь нас в спокусу, избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Веру Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, в Иисуса Христа, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замученный при Понским Пилате, укрыжованный, помер и был похованный, зашел до тхлани третьего дня воскрес, зашел на небо, сядись праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль прыйди судить живых и померлых. Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, життя вечное. Аминь. Отче спрадвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Деле Его болесной муки, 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 Отче спрадвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Деле Его болесной муки, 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 деле Его болесной муки. Отче спрадвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа. Деле Его болесной муки, деле Его болесной муки, деле Его болесной муки,
деле Его болесные муки, деле Его болесные муки, деле Его болесные муки, деле Его болесные муки, деле Его болесные муки, деле Его болесные муки, деле Его болесные муки. Ojcze Pradwieczny, ofiarujem Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrysta. Деле Его болесные муки, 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 деле Его болесные муки. Ojcze Pradwieczny, ofiarujem Tobie ciało i krew, duszę i boskość najmilejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrysta. Деле Его болесные муки, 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 деле Его болесные муки. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, о кровь и вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Езуса, як приніса милосердности для нас. Езу, доверяем Тебе, Езу, доверяем Тебе, Езу, доверяем Тебе. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Святая Троица, Единый Боже, милосердность Божия, безмежная годность Творителя, милосердность Божия, наибольшая досконалость Откупителя, милосердность Божия, неспостигальная любовь Освятителя, милосердность Божия, незразуметая таямница Святой Троицы, милосердность Божия, проявление наивеликшей моцы Пана, милосердность Божия, у створенні Духов Небесних, милосердность Божия, якая клича нас з небиття до існування, милосердность Божия, якая охоплює увесь сусвет, милосердность Божия, якая дорває нас несмяротним життям, милосердность Божия, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, милосердность Божия, якая уздымае нас з няшчасця граху, милосердность Божия, якая апраўдвае нас у слове уцелаўлёным, милосердность Божия, якая струмені з ранаў Христовых,
Милосердность Божия, якая сыходит з сердца Езуса. Милосердность Божия, якая дае нам Найсвятейшую Панну Марию за Мать милосердности. Милосердность Божия у объявлении таямницаў Божих. Милосердность Божия ва установлении паўсюднага касцёла. Милосердность Божия ва установлении святых сакраментаў. Милосердность Божия у сакраменте хросту и покаяния. Милосердность Божия у сакраменте алтара и святарства. Милосердность Божия у покликани нас до святой веры. Милосердность Божия у навертании грешников. Милосердность Божия у освячении справедливых. Милосердность Божия во удосконалении праведников. Милосердность Божия полегка для хворых и терпящих. Милосердность Божия с утешение змученных сердцев. Милосердность Божия надея для тых, кто у розпачи. Милосердность Божия, якая спадарожнічае ўсім людям заўсёды і ўсюды. Милосердность Божия, что опередживая нас ласками. Милосердность Божия, супокой помирающих. Милосердность Божия, небесная роскоша збавленных. Милосердность Божия, прохолода и полегка душаў часцовых. Милосердность Божия, корона всех святых. Милосердность Божия, невычерпная крыніца цудаў. Баранку Божий, які проявіў найбольшую милосердность у откупленні свету на крыжы, даруй нам, Пань. Баранку Божий, які милосердно ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой мшы. Баранку Божий, які з бясконцай милосердности отпускаешь грахи наши. Милосердность Божия понад усе Его справы. Милосердность Пана прославлять буду навеки. Молимся. Боже, милосердность Твоя безмежная, оскарбы литости бесконция. Глянь на нас ласкавою, мацуй нашу надею на милосердность Твою, каб мы ніколі нават у самых цяжкіх выпрабаваннях не паддаваліся розпачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Твоёю волею, бо Ты сама милосердность, праз Пана нашага Езуса Христа, валадара милосердности, які с Тобою и Духом Святым оказывая на милосердность навеки. Теперь будем бываться, адораться в тишине. Паспрабуем сапраўды засяродзіцца над Божьей милосердностью. Паспрабуем таксама в этой тишине молитовной адшукаць у нашай гісторыі жыцця тых людзей, магчыма, якім нам цяжка прабачыць. Магчыма, мы до конца ім не прабачылі. Магчыма, гэта крыўда яшчэ цянецца, яшчэ ныя, дзесьці скуголіць у нашых сэрцах. Паспрабуем вось гэты час менавіта такім чынам перажыць, просячы, каб Бог даў ласку прабачыць, молячыся таксама за канкрэтных людзей, крыўдзіцеляў, праўда, за тых, магчыма, людзей, з якімі у нас вельмі складаныя адносіны, напружаныя адносіны.
Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Схилім голови перед нашим Паном, укритим у таємниці Найсвятейшого Сакраменту. Нехай усе сердца открыются на присутность Бога. Повторяймо словы молитвы Анёла с Фатимы. «О Боже мой, веру в Тебе, прославляю Тебе, доверяю Тебе и люблю Тебе. Прошу Тебя пребачення для тих, кто не верит у Тебе, не прославляет Тебе, не доверяет Тебе и не любит Тебе. О Наисвятейшая Троица, Отец, Сын и Дух Святый, с глубокой покорой хвалу Тебе отдаю и охвярую Тебе Наисвятейшее тело и кровь, душу и боскость Пана нашего Иисуса Христа, присутного на усіх алтарах свету, як перепрошення за зняваги, святотатство и обыяковость, якими Его ображають. Праз бясконцыя заслуги Яго Найсвятейшего сердца и про заступництво беззаганного сердца Марии прошу Тебе ласки навертания бедных грешников. О Мария, праз набоженство перших суботаў месяца прагнем перапросіць за 5 відаў знявагаў і абразаў Твайго беззаганнага сэрца. Прымі гэтае наша перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць Твайго беззаганнага зачацця, Твайго дзявоцтва і Твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы Табе гэтае наша перапрашэнне, просім прабачэння для тых, хто не прызнае Цябе за маці ўсяго чалавецтва і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне, а нават нянавісць да Цябе. Урэшце прагнем перапрасіць за знявагі, прычыненыя Табе тымі, хто зневажае Твае святыя выявы. Маці Божая, аддаем Табе нашае сэрцы, ачысці іх, распалі ў іх любоў, выпрасі нам святло Духа Святога, каб мы маглі пазнаць волю Божую і выканаць яе з Тваёй дапамогаю. Жадаючы суцешыць і перапрасіць Твоё беззаганнае сэрца, распачынаем малітвы святого Ружанца. Веру в Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у Иисуса Христа, Сына Его Одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился с Девы Марии, замученный при Понским Пилате, укрыжованный, помер и был похованный. Зашел до отхлания, на 3-й день увоскрес с померлых, узышел на небо, сядить праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль придел судить живых и померлых. Веру в Духа Святого, святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, у воскрешение тела, житье вечное. Аминь. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, и як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Об узмацнении веры, надеи и любови. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус.
Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая. Молися за нас, що у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Сегодня молимся радостной таямницы. З донечка Святої Фаустини. Я убачила Маті Божию поміж небом і землею, у светлым оденні. Яна молилася со складенными на грудях руками, углядываючися у небо. А з яе сердца сходили огнистые промяни. Одни шли у небо, а другие покрывали нашу землю. О панна промянистая, чистая, як кришталь, цалком заглыбленая у Бога, я аддаю Табе маё ўнутранае жыццё. Кіруй усім так, каб гэта было прыемна Твайму Сыну. Таямнічка першая, звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вой зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». Найвялікшую любоў і бездань міласэрнасці мы спазнаём ва ўцелаўленні слова. Сёння я адчула блізкасць сваёй маці, нябеснай маці. Хоць перад кожнай святой камуніяй я горача прашу Маці Божую, каб яна дапамагла мне падрыхтаваць душу да прыйсця свайго сына, і ясна адчуваю над сабою яе апекаю. Я вельмі прашу яе, каб яна пажадала распаліць ува мне агонь Божай любові, якую палала яе чыстае сэрца у момант уцелаўлення Слова Божага. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры і паслухмянасці многіх людзей, якія не хочуць слухаць Бога і Яму служыць. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твоё беззаганнае зачацце». Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. И отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь
Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Езу, пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, хто в Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов Костела и дорученных Тебе. На святейшее сердце Иисуса приди володарство Твое, праз беззаганное сердце Марии. Таємниця другая, отведены Панной Марией святой Альжбеты. Собравшися Мария у тыя дні поспешила в горную краину, у город Юды. Яна увайшла ў дом Захарии и привітала Альжбету. Прибыла Мария у Альжбеты каля 3 месяцев и вярнулася ў свой дом. З дзённічка святой Фаустыны. Езус сказаў: «Дачка моя, падчас гэтай медытацыі разважай над любов'ю да бліжняга. Ці кіруе тваёю любов'ю да бліжніх моя любоў? Ці молішся ты за ворагаў? Ці жадаеш ты добра тым, хто цябе якімсьці чынам засмуціў або абразіў? Ведай, што ўсё добро, якое ты ўчыніш якой-небудзь душы, я прыму так, быццам ты ўчыніла гэта мне». У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за тое, што так шмат людзей
не прызнае яе заступніцтва перад Богам і не шукае ў яе дапамогі і апекі. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твое непорушное дзявоцтва». Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твое непорушное дзявоцтво. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами,
и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, Твое непорочное дьявольство. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрадвеку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. нехай будет прославленный Наисвятейший Сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иезу, проваж нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбільш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, Тобою погоржає, особливо за ворогов костела и нарушенных Тебе. Наисвятейшее сердце Иисуса, приди владарство Твое, беззаганное сердце Марии. Таємничка третя. Народження Єсуса Христа. Надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла сына свайго першароднага, спавяла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Здзённічка святой Фаўстыны. Прыйшоўшы на пастэрку, тут жа на пачатку святой імшы я пагрузілася ў глыбокую засяроджанасць, у якой бачыла батлеемскую стаенку, залітую вялікім святлом. Найсвяцейшая Панна, напоўненая вялікай любоўю, спавівала Езуса, а святы Юзаф яшчэ спаў. Толькі калі Божая Маці паклала Езуса ў яслі, тады святло Божае абудзіла Юзафа, які таксама пачаў маліцца. Аднак праз хвіліну я засталася сам-насам з малым Езусам, які працягваў да мяне свае ручаняты, і я здагадалася ўзяць яго да сябе на рукі. Езус прытуліў сваю галоўку да майго сэрца і сваім глыбокім паглядам даў мне зразумець, што яму добра каля майго сэрца. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры многіх людзей у Божае мацярынства і вечнае дзявоцтва Христовай Маці. Перапрашаем яе за іх пыху і няўменне пакарыцца таямніцы нованароджанага. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці». Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, и як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Захавай и помнож у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божа, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Захавай і помнож у нас віру у Твою годність сапраўднай Божої Маті. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як була спрадвеку, тепер і заўсёды, і на веки вечні. Амінь. Няхай буде прославлений найсвятейший сакрамент, Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, О мой Єзу, пробач нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, провяди все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов костюла і доручених Тобі. Найсвятейшее серце Єзуса, прийди володарство Твое, раз беззаганное сердце Марии. Таямница 4. Ахвяраванне Христа ў святыні. І благословіў іх Сімеон і сказаў Марыі маці яго: вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, а праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў. Здзённічка святой Фаўстыны. О Марыя, сёння страшны меч прабіў твою святую душу, але апрача Бога ніхто не ведае пра тваё цярпенне. Твая душа не надламаная, яна мужная, бо прабывае з Езусам.
Маці наймілейшая, злучы мою душу з Єзусом, бо толькі тады я вытрываю усе выпрабаванні і цяжкасці, і толькі ў лучнасці з Єзусом мае ахвяркі будуць прыемныя Богу. Маці наймілейшая, вучы мяне ўнутранаму жыццю, няхай меч цярпенняў ніколі мяне не разаб'е. О чыстая Дзева, улі ў маё сэрца мужнасць і сцеражы яго. У гэтай таямніцы перапрашайма беззаганнае сэрца Марыі за недахоп у сучасным свеце духу адрачэння і ахвяры. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. захавай Дай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты помеж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов.
Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас шанование и любовь до Твоих образов. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославленный наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тым, кому наибольш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, кто у Тебе порятунку шукає, и за тых грешных, что Тобой погорджає, особливо за ворогов костела и дорученных Тебе. Наисвятейшее сердце Иисуса, приди володарство Твое, беззаганное сердце Марии. Таємниця 5. Єзуса знаходять у Єрусалимській святині. Бацькі Єзуса хадзілі штогод у Єрусалим на свята Пасхі. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся Езус у Єрусалиме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. З дзённічка святой Фаўстыны. Я не шукаю шчасця па-за душою, у якой пребывае Бог. Я радуюся ва ўласнай душы. Тут я пастаянна з ім пребываю. Тут моя найбольшая цесная сувязь з ім. Тут я з ім знаходжуся ў бяспецы. Сюды не пранікае людскі позірк. Найсвяцейшая Панна заахвочвае мяне да такіх зносінаў з Богам. Езу, крыніца жыцця, асвячай мяне. Моц моя, умацоўвай мяне. Правадыр мой, змагайся за мяне. Адзінае святло маёй душы, асвячай мяне. Настаўнік мой, вядзі мяне. Я разлічваю на Цябе, як немаўля, на любоў сваёй маці. Калі ўсё паўстане супраць мяне, і нават калі зямля пахіснецца пад маімі нагамі, я буду спакойная каля Твайго сэрца. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за непаслухмянасць яе сыну і пагарджэнне яго вучэння многімі людзьмі. Перапрашаем за тое, што сучасны свет апанавала секулярызацыя і ў штодзённым жыцці няма месца для Бога. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты помеж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Спаси
Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь до Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь до Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь до Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всех сердцах прагу на блаженство и любовь к Тебе. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, ваш нам грехи наши, Заховай дай нас от огня пекельного, проведи все души на небо, и да поможет жи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. О Марія, без греху першородного зачатая, молись за нас, кто Тебе порятунку шукає, и за и тих грешних хто Тобою погорджає, особливо за ворогов Христела и доручених Тобі.
Наисвятейшее сердце Иисуса, и владарство Твое, безбезганное сердце Марии. Королева Ружанца Святого, наша Фатимская Пані, дякуем Тебе за допомогу, якую Ты нам оказала. Твое фатимское послание – это проява материнской любови. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы Каралеву неба, за яе фатимское послание и за выслухоўванне наших просьбаў. Амен. Благословленная Ты, Мария, посланная Богом у Фатиму, Ты принесла свету послание надеи, заклик до молитвы и покаяния, а так само просьбу о компенсации за грехи, якія чыняць сучасныя люди. У той час, калі паволі набліжаецца спаўненне Твоих словаў об трыумфе Твоего беззаганнага сэрца, мы звяртаемся да Цябе ў духу любові, пакоры і бязмежнага даверу, і, яднаючыся з усім касцёлам, усклікаем да Цябе. Твоёй абароне аддаёмся, Святая Богородица. Сёння стаім перад Табою, наша Маці, Маці нашых сем'яў, Маці людзей і ўсіх народаў. Ты ведаеш усе нашыя цярпенні і надзеі. Ты па-мацярынску адчуваеш усе змаганні паміж добром і злом, паміж святлом і цемрай, якія ўскалыхваюць наш сучасны свет. Просім, прымі нашыя малітвы, скіраваныя ў Найсвяцейшым Духу да Твайго сэрца, і атулі мацярынскай любоўю наш чалавечы свет, які мы даручаем Табе, непакоячыся за зямны і вечны лёс нас саміх і ўсіх нашых братоў і сясцёр. Ты казала са смуткам: шмат душаў ідзе на асуджэнне. Сваёй духоўнай дачцэ Люцыі ты тлумачыла, што сучасны свет заслугоўвае потопу больш, чым у часы Ноя, а ў сваёй фатімскай таямніцы пакінула нам папярэджанне: сёння свет заслужыў вялікую Божую кару. Толькі Бог можа змяніць ход нашай гісторыі, пакласці канец распаўсюджванню вакол нас цывілізацыі смерці, абудзіць у людзей прагненне будаваць новы, лепшы свет. Як вучні Хрыста, пакліканыя да Яго служэння, стоячы сёння перад Табою, мы прагнем разам з усім касцёлам з'яднацца перад Тваім беззаганным сэрцам у прысвячэнні, з якім Твой Сын у любові да нас аддаў сябе Айцу. І за іх я прысвячаю сябе, каб і яны былі асвячоныя ў праўдзе. Прагнем з'яднацца з нашым адкупіцелем у гэтым прысвячэнні за свет і за чалавецтва, прысвячэнні, якое ў яго боскім сэрцы мае моц перапрашэння і кампенсацыі за грахі. Сёння аддаёмся Табе безаглядна, каб кожны з нас быў цалкам Твой, ажно на вякі, каб нішто не адлучыла нас ад Езуса, збаўцы свету. Няхай нашае прысвячэнне ў еднасці з прысвячэннем Твайго Сына мае моц перамяніць навакольны свет. Няхай яно агорне ўсіх людзей і дапаможа перамягчы усялякае зло, якое дух цемры здольны пасяліць у сэрцы чалавека і ў яго ўчынках, тое, якое ўжо распаліў у наш час. Просім Цябе, Марыя, пакажы нам сваё беззаганнае сэрца, шлях, які вядзе сучасны свет да Бога. Просім, ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Дапамажы нам моцаю Духа Святога перамагаць усялякі грэх, грэх у кожным яго абліччы, у нас саміх і вакол нас. Няхай наш дзіцячы давер будзе Тваёю прыладаю, якую Ты выкарыстаеш згодна з Божою воляю, каб настала цывілізацыя любові, згоды і святасці жыцця у нас, нашых сем'ях і ўсіх народах. Няхай у гісторыі свету яшчэ раз аб'явіцца бязмежная магутнасць адкуплення.
магутнасць міласэрнай любові. Няхай яна спыніць зло, няхай пераменіць сумленні людзей. Няхай у тваім безаганным сэрцы для ўсіх адкрыецца святло надзеі. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства тваё праз безаганнае сэрца Марыі. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах похарчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, Якую суппликацию? Нет, давайте без суппликации. Таямницю сакраменту восхваляймо щиро сії, тратить мать старої права, Божо новий заповіт, що нам розум не тлумачить, святла віри приясні. Богу вічна мудройці, благословлення і хвала, і Отцю і Сину разом, Творцю вічного життя, Духу, що від їх походить, Донце вічного святла. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успамень своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, кабы мы завсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живеш і владариш з Богом Отцом у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Ісус Христос, заправний Бог і чоловік заправний, хай буде узвеличено ім'я Христова, хай буде прославлена найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде узвеличен Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославленный Дух Святый
будь заўсёды пахвалёны, всімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тестамент. Будь заўсёды пахвалёны, всімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тестамент. Будь заўсёды пахвалёны, всімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, наш нябесны тестамент. Серця
Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, уваходим уже у святкавання недели, четвертой недели Великого посту. У традиції костьола вона ще називається неділя Летари. Ось рожовий колір орнату, тим самим літургія нас настраює і дає чуть такий предсмак надиходячої урочистості, великої урочистості, пасхальної урочистості, ось Великодня. Падчас гэтай святой імшы мы будем молиться у наступных інтэнцыях. Я молюся у інтэнцыі складковай, даручаючы Божай міласэрнасці памерлых Юзафа, Босага, таксама за памерлых Ядвігу, Тадевуша, Станіславу, сям'і Макась і за Чеслава Каразей. Таксама даручаю Божай міласэрнасці памерлых Франтішка, Станіслава, Даны Емельяновича і ўсіх памерлых сям'і Емельяновича Гвинт. Таксама молимся за памерлых Ганну і Мячеслава Кавалеўскіх. Няхай Бог адорыць іх ласкаю жыцця вечнага. Ксёндз Кірыл молится во власной интенции. Перапросим Бога за наши грехи, каб годно удзельнічаць у гэтай святой ахвяры. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина. Моя вельми великая вина. Тому прошу святейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спрадвечное Слово яднаешь с собой род человечий. Дай просим, каб со шчирой отданностью и с живою верой люд христианский шоу насустрач великодным святам праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Дорогие браты и сестры, теперь не споведаемся, слухаем Слово Божие. Читання книги Єзуса Навіна. У тыя дні Пан сказаў Езусу Навіну: «Сёння я зняў з вас ганьбу егіпетскую». І разбілі сыны Ізраіля лагер у Галгале, і ўвечары на 14-й дзень месяца яны святкавалі Пасху на Ерыхонскай раўніне. І на другі дзень Пасхі елі з пладоў гэтай зямлі праснакі і пражарнае зерне ў гэты ж дзень. А манна перастала падаць на другі дзень пасля таго, як яны сталі есці з пладоў зямлі. І не было больш манны ў сыноў Ізраіля, і елі яны ў гэты год плён зямлі ханаанскай. Гэта Слово Божае.
убачте, які добрий єсть Пан. Покаштуйте і убачте, які добрий єсть Пан. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде гонориться душа моя, нехай чують гэта покорныя, і нехай веселяться. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Узвеличивай Пана со мною, будем услышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і от усіх погрозів визволив мене. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Гляньте на Його і просвітлітеся, і твари ваші не спознають сорому. Вось нещасний покликав, і Пан Його вислухав, і уратував Його від усіх ягоних бідах. Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, коли хто у Христі, той нове створення, давнє минуле, вось сталося нове, а усе від Бога, який праз Ісуса Христа поєднав нас з собою і дав нам служення поєднання, тому що Бог у Христі поєднав з собою світ, не зважаючи на гріхи людей і даючи нам слово поєднання. Тому от ім'я Христа ми з'являємося посланцями якби самого Бога, який закликає праз нас. От ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведав греху, Він чинив грехом замість нас, каб ми у Ім сталися справедливістю Божою. Це Слово Боже. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Устану і пойду до батьки моего, і скажу йому: Ойче, я сгрешив супроть неба і перед Тобою. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія Павла Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час наближалися до Єсуса усі митники і грешники, каб послухати Його. А фарисеї і книжники наракали, кажучи: «Ён приймає грешників і єсть з іми». Але Єсус розказав фарисеям і книжникам наступную приповесть, кажучи: «У одного чоловіка було два сини. Молодший з їх сказав батьку: Ойче, дай належную мне частку маёмасці. І той подзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край, і там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні,
але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў бацькі майго маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне, як аднаго з наймітаў тваіх». І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся, і пабегшы кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі, і калі, вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся: «Што гэта такое?» Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго, але ён адказаў бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго. Але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё, а цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Уважаемые браты и сестры, переживаем реколлекции, другий день. И своим словом Бог, конечно, запрашае нас уваходзіць глыбей у наше жыццё, у гісторыю нашага жыцця, прыглядацца таму, якім паветрам мы дыхаем, якімі каштоўнасцямі жывём, праўда? Наколькі сапраўды мы людзі малітвы, наколькі мы у зажылых адносінах з Богом вельмі блізкіх, наколькі мы пытаемся ўвогуле пра яго волю, пра яго намеры, пра яго планы адносна мяне, маёй сям'і, маіх дзяцей, вось. Наколькі сапраўды мы услуханыя вось у Бога, бо гэта вельмі важна, да? Бо калі мы Бога не пытаемся, не знаходзім гэты час, правда, не вядзём эту барацьбу, змагання, каб все-таки адстаяць гэтае права слухаць Бога, да? Як бы цяжка не было, то цяжка навяртацца. Бо грэх заўсёды будзе нішчыць і уводзіць цябе ў павярхоўнасць. Ты будзеш на нядзельнай святой імшы, але вот каб все равно павярхоўна перажываў сваё хрысціянства. Вось, правда? Бо як касцёлы адчыніліся, правда, прайшла эта эпоха Савецкага Саюза, калі стаялі настаўнікі, правда, нават спісвалі, вось, хто ходзіць, правда, каб пазней чыніць публічны сцёп у актавым зале, у школах, правда, вось, траўміраваць гэтае дзіця, так яго напалохаць, правда, каб яно і пазней не ходзіць не пойдзе ў касцёл, бо траўміравана, правда. Мінулі гэтыя часы, касцёлы адкрытыя, але вось так, як з гэтым сынам марнатраўным. Тата блізка побач, касцёл блізка побач, Бог блізка побач, але захацелася іншага жыцця. Ось, захацелася іншага жыцця, да? Вот.
І сённяшняе Євангеліе, яно пра міласэрнасць і пра грэшнасць. Да, вось, Бог усведамляе, вось, Езус гэтым вобразам, правда, ён усведамляе нам, што Бог сапраўды вось гэты любячы Отец, такі, які мае двух сыноў, у значэнні нас мае, ён мае нас. І ён заўсёды побач нас, ён спадарожнічае нам у жыцці, правда? Ён блізка, ён дае нам магчымасць, ён даў нам гэтую магчымасць, у нас вялікі патэнцыял. Да, розум, воля, здольнасці, правда, вось, нейкія іншыя яшчэ моманты жыцця, нейкія сродкі, правда, вось так, як у гэтага сына, але ён пайшоў іншай дарогай, правда, ён змарнаваў усё гэта для таго, каб павесяліцца, не знаю, там яшчэ нешта парабіць. Вось, і прыйшло выпрабаванне, бо доўгі час ён ігнараваў дабрыню айца, доўгі час ён ігнараваў настаўленне свайго айца, бо сэрца не прымала. І вось выпрабаванне ўрэшце, да, якое яго прынізіла, але прынізіла і дало скарыцца перад Богам. Вось ён грэшны набраўся адвагі вярнуцца да айца і папрасіць прабачэння. То есть это чалавек, якога жыццё скарыла перад Богом. Все-таки дала так у бок, так у шею, што ён зразумеў, што не, так нельга. Трэба пайсці все-таки да Бога, скарыцца перад ім. Да, вось, бо не туды маё жыццё ідзе. Да, не туды. Вось так бывае, правда, што не туды тваё жыццё ідзе. Да, як там памятаю, у пэўным касцёле, у пэўнай парафіі прыходзіць маладая дзяўчына і просіць мяне, каб я паблагаславіў обрончкі, абручальныя кольца. Ну, я распытваюся, навошта, што вы згубілі старыя, папярэднія кольцы? Не, мне матуля сказала, каб пайсці да святара іх паблагаславіць. Так, а вы шлюбаваліся? Не, мы не шлюбаваліся. Что это за абракадабра такая, новый звычай, правда? Вось. Але это все павярхоўнасць. Да, уявіце, маці кажа дачцы, якая жыве без шлюбу, правда, ідзі паблагаславі обрончкі. Это означае, што такім пэўным падманам святар павінен паблагаславіць іх саюз такого у закрыстыі. Ну, такое уяўленне людзей, такая логіка бывае, правда? Вось. І вось якая мая логіка? Як я гляджу на сваё жыццё? Якая мая логіка, правда? Якая мудрасць мая жыцця? Я мудры яшчэ. А это пытанне не да маладых. Это да ўсіх нас пытанне. Бо Саламон мудрасці сваёй што зрабіў, хто ведае? У старасці сваёй, прабачце. І Саламон у старасці сваёй, што саграшыў, і то яшчэ як на куралесіў, правда? Мудры чалавек, да, які вылучаўся асаблівай, выключнай мудрасцю, да, у сваім жыцці, выключнай мудрасцю. Вырашаў складаныя справы. Людзі прыходзілі да яго параіцца, вырашаць розныя канфлікты. А ён умеў, вось, бачыў чалавека наскрозь, меў гэты дар такой праніцательнасці, правда, умеў бачыць, дзе Божая старана, дзе д'ябельская старана, але узрост твой табе не гарантуе, што ты не памылішся, што ты не ўводзіш нейкі глупы грэх, да, не гарантуе табе твой узрост. Да, ты чалавек уже вопытны, правда, пражыў там 50, 60, 70 гадоў, але што, д'ябал на пенсію пайшоў, правда? Уже цябе чапаць не будзе. Да. Да, это пыха, такая хитрая штука, правда, пыха, гордыня, вось, якой мы зранены. Да, мы казалі сёння раніцай, першародны грэх, это што грэх? Грэх непаслухмянасці, грэх пыхі. Вось, і мы ў яе ўваходзім усе. Да, нос любім задзіраць, там, нам уже Слова Божие не патрэбна, уже так часто спавядацца не патрэбна, вось, чытаць Слова Божие не патрэбна, там, ружанец можна чуть-чуть закінуць, аслабіць. Вроде жыццё наладзілася, все комфортна, правда? Дзеткі ў касцёл пайшлі, муж спраўна ходзіць на працу, правда, ремонт недавно зрабілі. Як бы все нормально, стабільна все. Чаго там перажываць? Чаго там чуваць? Вось. Не, трэба чуваць усё жыццё. Вось, задаваць сабе гэтае пытанне, чи я яшчэ жыву Божай воляй. Да, вось мы зноў вяртаемся да гэтай Божай волі. Ну,
Это важное, істотное пытанне для того, каб твоя вера была живой, каб яна табе не знудзілася, правда? Ось ты можаш быць сапраўды чалавекам такой рэгулярнай малітвы, ось прыходзіць сюды, правда, на ружанчыку маліцца, на імшы ўдзельнічаць. Ось, і гэта добра, але наколькі твоё сэрца адкрыта? Наколькі твоё сэрца адкрыта? Я вось памятаю сітуацыю, калі пасля чарговай імшы, зноў жа ў пэўнай парафіі, калі толькі адна бабуля засталася ў касцёле, малілася, а это была вельмі паважаная бабуля ў парафіі, чалавек, які прыклаў сур'ёзныя намаганні, каб адбудаваць касцёл знішчаны, і вось яе дзеці прыклалі. Правда, чалавек такой трывалай малітвы, штодзённага ўдзелу ў святой імшы, правда, я падыходжу і пытаюся, ну як там, да неба хочацца, ёсць жыццё вечнае. Я так правакую трошкі так на шчырасць. А яна у суме такім, не ведаю, ось так. А чалавек уже за 80. І чалавек шмат што пабачыў у жыцці. Чуць ли не спаў у гэтым касцёле. Да, штосьці так нешта на сэрцы такім грузам ляжала, вось, да, і все, вот, чалавек. Бывае, всяк жыцці бывае. Мы думаем, што вот уже сабе гарантуем, правда, нейкім матэрыяльным дабрабытам, не ведаю такім, яшчэ чымсьці гарантуем сабе надумалі, што вот все у нас будзе добра, памру са спакоем. Не са спакоем. По-рознаму бывае. Прыходзяць дзеці, маладыя, хаваць свайго тату, да. А тата, аказваецца, як разгаварыўся з імі, быў паважаным чалавекам, таксама прыклаў шмат намаганняў сілаў, каб пабудаваць касцёл, адрамантаваць там касцёл. У тым касцёле там на кожнай нядзельнай святой імшы такая правая рука там пробышча, ўсё справа. Здарыўся інсульт. Чалавек 7 гадоў праляжаў у інсульце, я сабе быў паважаным чалавекам. Я проста ён з іншай парафіі, і там так пахаванне, папрасілі пахаванне, людзі прыехалі з іншай мясцовасці, я яго не ведаў, але як разгаварыліся, правда. Вось, за 7 гадоў не паклапаціліся, каб да такога католіка ксёндз прыйшоў. І то нават перад смерцю. Разумееце, уявіце сабе сітуацыю. Такі чалавек адыходзіць без святых сакраментаў. Вось так дзеці паклапаціліся пра свайго тату. Вось так бывае ў жыцці, да, глупасць такая, ось, што мы можам вот так вот будаваць жыццё былі як. Ну, былі як, да. Здаецца, правда, столькі гадоў маліўся гэта іх тата за сваіх дзяцей, а дзеці яму на пахаванне такі падарунак, альбо так вось яго такі падарунак яму зрабілі на дзень яго смерці, правда, чалавек, заслужаны чалавек і без сакрамента. Канешне, я не крычаў на іх, ну што там крычаць, там крыкам нічого не даш, ну, але я сам проста быў у шоку, што так можна зрабіць. То есть такога чалавека, звычайна, ты не то, што там да смерці, ты ведаеш пра тое, што, напэўна, гэты чалавек быў бы не супраць, каб ксёндз прыязджаў. Ну, калі не кожны месяц, то, напэўна, на вялікія святы, каб яго паспавядаць на гэтыя вялікія святы, каб гэтага чалавека задбаць. Так вось, чаму не задбалі дзеці? Вось, чаму пытанне? Што ж такое важнае ў гэтым жыцці, у гэтай штодзённасці, што чалавек, які на алтар свайго жыцця паклаў шмат сіл і здароўя, да, дзеля Бога, дзеля касцёла, каб так пазней да яго аднесціся. Вось такія моманты, да, і мы хочам задаваць сабе пытанне, да, якая наша вера, вось, да, якая наша вера, як мы адносімся, што для нас існае і важнае, што з'яўляецца фундаментам у гэтым жыцці, вось, правда? Бо Бог сапраўды нас любіць, Ён бясконца нас любіць, Ён бясконца з працянутымі рукамі. Прыйдзіце, вазьміце ўсе гэтыя ласкі, гэтыя даброты, гэтыя дары. Але мы ж вечна тоже занятыя. Я кажу так трошки, може, дзе-то балюча, але правакую вас, правда? Каб мы думали, правда, каб мы это сэрца адкрывалі наше трошки так больш шчыра, больш глыбей, потому што людзі любім хавацца, сейчас такая ідзея эпоха трохи можа дзесьці ў некаторых момантах занадта
адкрытасці нейкай, а з другого боку і ананімнасці тоже шмат. Людзі ў інтэрнэце хаваюцца, прыдумваюць сабе нейкія аккаунты левыя, там тое сёе, правда, каб нешта там весці, нейкія там дыалогі, знаёмствы, правда, рэкампенсировать тое, што ў рэальнасці не могуць асягнуць. Ну і вот тоже такія, правда, моманты. Вось таму, канешне, трэба выходзіць з гэтай ананімнасці перад Богом. Бог, які, вось мы бачым, з радасцю цябе прымае, калі ты прыходзіш пакаяцца. Ён з радасцю цябе грэшнага прымае. Вось, і гэта нам усведамляе сённяшняе Евангелие. Гэта нам усведамляе сённяшняе Евангелие, што Ён любіць цябе сконца. Уявіце рэакцыю вось гэтага гаспадара, гэтага бацькі, вось гэты вобраз таксама Бога, што Ён вяртае яму годнасць, забіце там самае тлустае цяля, правда, адзявае кольцо, вот знак годнасці вяртай. Я хачу вярнуць табе годнасць. Ты годны таго, каб я цябе прабачыў і каб я вярнуў цябе да нармальнага, дастойнага жыцця. Ты гэтага варты, бо ты маё дзіця. Бог сёння хоча ў тым сказаць, ты маё дзіця, да. Робіш памылкі, там яшчэ іншыя дзіўныя рэчы. Але ты маё дзіця, і я не адракаюся ад цябе. Ён не адракаецца. Не адракаецца. І пытанне, правда, як мы спаглядаем на наше жыццё. Вось у кантэксце таго, што Бог, які з'яўляецца панам жыцця, і з'яўляецца панам твайго жыцця, тваёй гісторыі. Ці я давяраю яму сваю гісторыю жыцця, якая, напэўна, таксама мае нейкія моманты балючыя, крыўдныя, але ці я запрашаю яго як лекара таксама. Ён лекар нашых душ, нашай гісторыі, нашых адносінаў таксама, дзесьці расчараванняў жыццёвых. Запрашае. Памятаю гісторыю аднаго афіцэра савецкага. Таксама, вяртаючыся трошкі да этой сітуацыі, калі быў пераслед, правда, касцёлы былі зачыненыя. І ён, не ведаю, як сказаць, можа трошкі ў сваёй наіўнасці, правда, прынёс касцёл дзіця. Да, дзіця. Ён афіцэр, все, не хаваючыся, пахрысціць сваё дзіця. І начальство даведалася пра гэта. І яго проста звольнілі, садралі пагоны. Все. Чалавек перастаў быць афіцэрам. Канешне, я як з ім размаўляў, яго траўма на ўсё жыццё. Чалавек, які марыў пра вайсковую службу, вынес з дому свайго ад бацькоў веру, традыцыю, важнасць таго, што дзяцей трэба пахрысціць, давесці да веры. І тут раптоўна такое здарэнне, такі удар. Все. І што, канешне, ён там ўсё жыццё пазней дальнабойшчыкам працаваў. А ў касцёл не хадзіў. Бо это все, яго так адбіла ахвоту на ўсё жыццё. І пазней, калі я вянчаў іх у доме, у хаце, то это угаварыць прыходзілася там, і жонка не разоў. Але вось, такія бываюць сур'ёзныя где-то моманты жыцця, з якімі чалавеку цяжка змагацца, цяжка прабачыць. Цяжка прабачыць. Гэта. Нам цяжка прабачыць. Да, і трэба гады, часамі трэба гады, дзесяцігоддзі, каб чалавека вярнуць да Бога ў касцёл, бо настолькі глыбокая рана. Да? Вось, і гэта таксама вучымся адкрываць у сабе. Вучымся адкрываць у сабе, бо Бог любіць нас, і Ён хоча вяртаць у наше жыццё радасць. Большы спакой. Большы спакой. Радасць, большы спакой. Хоча вяртаць сябе ў нашае жыццё. І мы маем розныя, канешне, сітуацыі, праз якія праходзім, і Бог сёння пытаецца пра тваю сітуацыю таксама. Дазволь мне ўвайсці сваю любоў. Дазволь мне здзяйсняць сваю міласэрнасць. Я гэтага хачу, бо я люблю цябе. Да. Нам, людзям, цяжка зразумець логіку любві Бога. Цяжка зразумець. Бо Бог у сваёй гэтай любові Ён аддаў найдаражэйшае.
для твайго збаўлення, аддаў свайго сына. Па-людску, па-чалавечы Бог паступіў глупа. Ну, хто дае дзіця добровольна? Які бацька дае дзіця добровольна? На пакуты, на здзекі. Хто аддасць? Які тата? І нам, цяжка это уявіць. Бо такога Бога. Мы кажам, конечно, фармальна, да, Бога, любоў, вось. Але якая яна Божая любоў? Ты вось ведаеш, якая Божая любоў? Бог кажа, што я гатовы аддаць найдаражэйшае, я гатовы цярпець, каб толькі ты быў збаўлены. Можа, нават так можа парафразировать, я гатовы праз усё прайсці, каб толькі ты быў збаўлены. Каб толькі ты прыняў мяне у сваё жыццё, да? І таксама пытанне адносна таго, я веру ў Бога, да, але ці я прымаю яго любоў? Верыць у Бога – это прыняць яго любоў. Прыняць яго любоў, паверыць, што ён так бясконца мяне любіць. Это з ім перажываць гэтыя моманты, такія складаныя твайго жыцця, калі ў сям'і ёсць алкагалізм, правда, калі перажываецца сітуацыя разводу. Як тут паверыць у любоў Бога? Дзе гэтая любоў? Чаму не аб'яўляецца, правда? Бо цярпенне, крыж, які чалавек нясе па жыцці, но это таксама, скажу шчыра, это справа таямніцы. Это справа твайго асабістага, твоей асабістай размовы, твоей асабістай малітвы. Сёння шмат казалі пра малітву. Да, это момант, калі ты сапраўды павінен увайсці ў такое засяроджанне, каб Бог даў табе сілы гэты крыж несці, вырашыць гэтую складаную сітуацыю твайго жыцця, даў сілы, даў святло, даў табе мудрасць. Вось, каб там не было паспяховых рашэнняў, каб там было гэтае рашэнне ўзважана, каб дзеці не цярпелі пазней. Вось это пытанні, якія задаваць вельмі важна табе у гэтай прысутнасці, у гэтай цішыні. Вось выстаўлены паўдня быў найсвяцейшы сакрамент. Праўда, была магчымасць сапраўды перарабіць некаторыя моманты свайго жыцця сямейнага, сужэнскага, якія іншыя, праўда, з Богом у цішыні. Тут вельмі важна, каб вы разумелі, як сапраўды малітва ратуе нас, ратуе тваіх блізкіх. Я сёння таксама узгадваў такі прыклад, калі была сустрэча з жанчынамі. Ёсць такая жанчына, калі не памыляюся, з Венесуэлы ці з Балівіі, Каталіна Рівас. Вось, яна мела прыватнае аб'яўленне, але там прыгожы быў прыклад, які яна паказвала, які Бог даў ёй дасведчыць, вось такое містычнае перажыванне. Яна бачыла Езуса Хрыста прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Вось, вы як прыходзіце, да, правда, бачыце, там ёсць табернакулем, такі яшчык прыгожы, і там знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент. І вось яна бачыць такую сцэну. Капліца, касцёл, ёсць табернакуль, ёсць найсвяцейшы сакрамент, і яна кажа, што як бы раздвигаецца занавес. І я бачу Хрыста, які сядзіць на троне, вельмі прыгожы, дастойны такі, вось велічны, у святасці, правда? Але сядзіць на такім троне, правда? Але поўны жадання слухаць нас, Ось, яна бачыць такого Хрыста, слухаць нас. І пазней бачыць такі працяг гэтай сцэны. І уваходзіць якраз у касцёл мужчына, тата, які падыходзіць да алтара, падае на калені і моліцца. І ў гэты момант ёй з'яўляецца таксама іншай сітуацыі. Ён моліцца за свайго сына, які вось паехаў у камандзіроўку. А Езус яго, скіраваўшы галаву, ягоны бок, ось уважліва яго слухае, яго малітву. Да, і з сынам адбываецца аварыя, страшная аварыя. Ось у гэты момант, калі ён моліцца, так што машына знішчана, там не выжыць. Да. Ён выходзіць з гэтай пакарожанай машыны, сын, вось як яна тут бачыць, да, і кажа, ні адной царапіны. Ні адной царапіны. Бог што хацеў паказаць? Што ён сапраўды тут прысутны. Ён слухае ўсе вашыя малітвы. Слухае ўсе вашыя просьбы. Ён рэальны тут.
Ён здзяйсняе рэальна вось у гэтым месцы сваю ўладу. Здзяйсняе. Тут рэалізуе сваю любоў да нас. Ось, у найсвяцейшым сакраменце. Як нідзе. Ось таму это прыгожа, што ў гэтым касцёле, у гэтай парафіі ёсць гэтая практыка адарацыі, дзе мы можам маліцца, дзе можам адараваць Езуса Хрыста, дзе можам выказваць гэтыя, даручаць Богу ўсе нашы справы і перажыванні, адкрываць нашае сэрца, каб Бог мог дзейнічаць, яго моц аб'яўлялася, яго сіла, яго любоў. Ось таму сапраўды важна перагледзець сваё стаўленне. Важна паглядзець, як я веру, ці я лічуся з Божай воляй, якая мая малітва, шчырая малітва. Я прыходжу, калі ў мяне рэальна бяда, я прыходжу даручыць свайго сына, не знаю, сваіх дзяцей, папрасіць у Бога, каб даў мне новую работу, бо гэта новая работа перашкаджае мне хадзіць на нядзельную святую імшу. Ну да, а чаму не? А я знаю такіх людзей, якія так маліліся, моляцца ў нас у Беларусі. Божа, памяняй маю працу. Мне не дае магчымасці гэта праца быць на нядзельнай святой імшы. Карміцца хлебам жыцця, які для мяне істотны, фундаментальны, каб быць веруючым чалавекам, каб мець блізкія адносіны з табой. Ну, не маю. Людзі моляцца у такіх інтэнцыях, такіх просьбах. Да. Беруць спецыяльна отпуск, каб пайсці ў пілігрымку да Маці Божай Буслаўскай, каб данесці там свае просьбы за хворага сына, які мае складаную аперацыю. Людзі вераць, што Маці Божа, яна дзейсна, дзейнічае. Як я малюся? Я давяраю Богу точно. Добра, няхай сапраўды гэтае слова, якое Бог нам сёння дае, гэтае разважанне, оно умацоўвае нашу веру, паглыбляе нашу веру. Сапраўды усведамляе тое, што Бог нас да канца полюбіў. Нават калі ты далёка ад Яго, Ён не адмаўляецца ад цябе. Ён чакае цябе. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру Бога Отца Усемагутнага, Отца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, з якога дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, зышоў на неба, ручаецца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які за Отца і Сына, Отцом і Сыном належыць пакланенне, які прамаўляў праз прарокаў, веру адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з верою супольнай малітвай і просьбай.
Молімся за святы касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, стварыцеля і пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў велікапостных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Дарушым Божай міласэрнасці памерлых Юзафа Босага і Ядвігу, Тадеуша, Станіславу, Макась, Чеслава Каразей, Францішку, Станіслава, Дану Емельянович і ўсіх памерлых сямей Емельянович і Гвінт, Ганну Мечислава Кавалеўскіх. Няхай добры Бог адорыць іх ласкаю жыцця вечнага. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашыя слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе праз Хрыста Пана нашага. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глибокою вірою і належной пошаной складать її за збавлення всього світу, праз Христа Пана нашого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Основу земли допалена. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно віта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святойча, усемагутны вечны Божа,
Праз Христа Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святога хросту ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць табе новую песню хвалы. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутны, неба і земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Успамінаючы смерці і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых целы і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разом з папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юсафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе,
каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўца нашага Езуса Христа. Твое владарство, моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яга Тебя рештася мир, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яга Тебя рештася мир, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яга Тебя рештася мир, грехи світу, одали нас упокоїм. Вось, баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варты, каб Ты войшов до меня. Скажи только слово, будь оздоровлен.
щира серця, бо сірк, двоє скрижані забуду ніколи, Божа. Гольки тобі причиняю я болю, бо любов большая, чим криш, большая, чим смерть, большая, чим грех, чим мой боль я прошу. Супакуй мяне, агарни мяне, не пакинь мяне, Ісу мой. Шлях свой, полный упадков Тебе я открою веру. Сможешь Ты смыть их своею кривёю тяжко, бузисти мне услед за Тобою, дай мне досталь напиться любовью Твоею. Бо любовь большая, чим криш, большая, чим смерть, большая, чим грех, чим мой боль я прошу. Супакуй мяне, агарни мяне, не пакинь мяне, Ісу мой. Ісу Христе, Спасця світу, дай мне сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Ісу Христе, Спасця світу, дай мне сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного чоловіка, який на гэты свет приходить. Освятли наши души зянем Твоей ласки, каб думки наши были згодны с Твоей волей, и каб мы щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Сядьте, калі ласка, некалькі аб'яў душпастырскіх на гэты тыдзень. Святая імша ў Столбцах на гэтым тыдню панядзелак 18 гадзін, у аўторак сераду у 9, чацвер 9:18, у пятніцу 18 крыжовы шлях і святая імша, у суботу у 10 і у 19. Я хочу згадаць, што пасля наступнай недзелі святая імша будзе ў нас вечарам о 19 гадзіне заўсёды распачынацца. На гэтай гадзіне так, на гэтай недзелі так, як ёсць, а там уже будзе троху змена. Перанесем. Хочу узгадаць таксама пра на гэтым тыдні у нас першы чацвер, пятніца і субота месяца. У першы чацвер у нас, што асабліва, есть набажэнства аб пакліканнях у нас.
Перед святой мшой у нас у четвер мша 18 будет, где-то о 17 године распочинается набожество про покликанні, и в четвер у нас есть адорация святая година, 23:00 до 24:00 запрошают, тем более, что это первый четвер. У пятницу у нас так само есть каплица у Жатірова Найсвятейшего сердца Иисуса, есть година милосердности там, коли кто жадає приехать, сделать такую маленькую пилигримку до этого святого месяца. У нас у 15:00 там будет святая, у 15:00 коронка до Божьей милосердности, летание. Будет выставление на святейшего сакрамента, будет адорация. И после адорации святая мша, то есть молитва адорацийная на протягу годины, а затем святая имша, то есть это от 15 годин начинается. Ну, ориентуйтесь, чтобы туди так на 1,5 часа на молитву, больше трошечки, чем 1,5 часа на молитву было. Первая пятница месяца, так само адорация, молитва первой пятницы месяца, коли ласка запрошаю. Нет, дорога Крижова, пробачьте, запутался, дорога Крижова, все. 18:00 дорога Крижова распочнется, а после дороги Крижовой, отповедно, святая мша. Первая суббота у нас Хватимский ружанец, 18:00 распочинается, так само запрошаю колы ружанцовые особливым чином. Но, знаете, сегодня это молитва, не молитва, конференция мужчин и женщин. Я так глянул, думаю, попробую, как там эта конференция пройдет. Женщин, як я уже написал, около 20 было, мужчин было с ксянзом 7 человек, да. Это уже таки плюс, хорошо. И теперь будем вопросы решать. Я думал про одно коло ружанцовое, но вы знаете, я упартый, будет 2. Поэтому вызванию мужчин не будут соглашаться, будем угрожать по телефоне. Но один раз Ойче наш и 10 здравость Мария будут молиться каждый день. 40 человек я найду все равно на 2 кола ружанцовые. Это выходу, считайте, нету, понимаете. Как говорили Злашуку, лучше сказать «да», бо достання. Это... Поэтому так, поважанные, так, это, молитва была вельми пригожая, хорошая, мне сегодня вельми подобалася, але будем коло Ружанцова святого Юзефа и святого Яна Павла II. У нас будет тут образ святого Яна Павла II и святой Терески еще побок от дитятка Иисус. Поэтому должна быть святой Тересы. Есть у нас ружа от дитятка Иисуса, а вот Яна Павла II нет. Святого Юзефа тут маленького поставили. Ну так уж и быть, мы сделаем тут двухэтажный алтарь, а сверху будет святый Юзеф так само. Вот. Поэтому уже так запрограммировали. Вот. Дальше. Дякую вам за ваши ахвярования. Хай Пан Бог благословляє кожного в этом великим пості. У нас так нечто трошечки за много так всіляких мероприємств було, але дякую вам за терпливість. І нехай Пан благословляє, теж так само стараюся все магчимое, немагчимое зробити, більш магчимого, звісно, для того, щоб наша парафія далей функціонувала добре і так само упригожувати костьоли. Я вже згадав, що ми робимо великий алтар далей. У нас с органом вопросы как бы трошечки уже так решены, треба только ехать брать. Вот, ну тут колокола подсунули мне еще, понимаете, ну я не мог выдержать, конечно, вот это, где ж ты выдержишь, на все. Будем тоже это, наверное, смотреть, как там будет, что будем брать. Но поэтому... Ну, наглый, ну что я зараблю, понимаете. Вот, далее, что мы робим, так, стараемся, покуль робим проект на наш старый костел, проект, но там загнули мне это, ну ничего страшного, вырашим это так само, нету ничего страшного в этом свете, а бы у пекла не попасть.
У ларку ёсць малітоўнікі, Ойче наш, часопіс Аве Марія і наша вера. Купляйце, калі ласка. 5 красавіка адбудзецца пілігрымка ў Буцлаў. Ідзе аўтобус стаўбцоўскага аўтапарка, які мае 47 пасадачных месцаў. Разам са стаўчанамі едуць вернікі на Лібоцкай, Хатаўской, Дзераўнянскай парафіі. Запісацца можна ў ларку. Просьба здаць ахвяраванне на пілігрымку. Калі ласка, хто жадае паехаць, это юбілейная так званая пілігрымка да Буцлава. Хто мае магчымасць такую і жадае, запрашаю сардэчна. У касцёле праходзіць велікодная акцыя. Валанцёры парафіяльнай супольнасці Карытас запрашаюць да ўдзелу ў ёй. Можна набыць вырабы, змешчаныя на паліцыі, насупраць ларка, ці прынесці штосьці ўласнай работы. Выручаныя сродкі пойдуць на падарункі дзецям з асаблівасцямі развіцця, маладым інвалідам і насельнікам Мікалаеўшчынскага пансіяната. Можа, слушайце, можа там ім, мы паглядзім з Карытасам. Добра было, мне тут такая ідзея падышла, можна пагаварыць будзе пра пансіянат этот. Трэба паспавядаць там, хто там у нас за пансіянат адказны. Все нормально ўжо, да, трэба там паспавядаць іх абавязкова. Яшчэ пра споведь, так, узгадваю пра споведь велікодную. Давайте, записывайтеся, я ўжо там пару чалавек паспавядаў. Записывайте, калі ласка, не чакайце. Ксёндз прыйдзе, паспавядае пасля у прыказаннях касцёльных ясна і коротка напісана, ясна і коротка. У часе великодным, не ў часе Божага нараджэння, але ў часе великодным прынимать святую коммунию и исповедаться. Поэтому, пожалуйста, грех тяжкий. Раней ксёндз нават на похороны не ехал таких людей. Это зараз ксяндзы слишком добрые, мне кажется, в этом накірунку либеральные стали. Вось, трэба так трошечки. Вот як сёння казаў, ксёндз прыклад даваў. Бацька хадзіў, а 7 год дзеці не маглі дагадацца, што бацьку хоць бы намашчэнне хворых. Это ён адзін прыклад. А сколькі за маё жыццё капланскае было такіх выпадкаў, што чалавек хадзіў, потом говорит, яна ж до касцёла хадзіла, вот 3 года ляжал, чё ж не паспавядаў. А 3 года была ляжала вот так, ці што. І ксяндза, говорю, цяжка было прывесці бессовесныя. Альбо так выхавала детей своих. Ну что зробишь? Не сказала, все же думала, тоже думаешь, что вечно жить будут, вечно в сознании будут. Вот, поэтому надо предупредить детей, коли что не такое, что, ребята, вы мне постарайтесь, не бойтесь, что а то говорить, ксёндз, як хворый убачить, ксяндза таки помре одразу з радости. Ну, это со страху. У панядзелак валанцёры загадчыцы аддзялення сацыяльнай рэабілітацыі Алай Шыдлоўскай арганізоўваюць майстар-клас па вырабе паштовак з маладымі інвалідамі, якія наведваюць згаданае аддзяленне ў фізкультурна-аздараўленчым комплексе. Вось гэта нашы такія аб'явы. Я дзякую айцу Віталію за яго цярплівасць. Сёння так маліўся пабожна і так нам прапаведаваў. Яшчэ заўтрачыкам, няхай пан Бог яму дасць благословлення, і Дух Святы асвячае яшчэ на заўтрашні дзень да нас. І яго павазіў сёння па коласаўскіх мясцінах. Еле да Ластка даехалі, Божа, у буралом попалі. Все, думаў, не прыедзем назад, там дарогі нема, глухота. А такое месца прыгожае, ну даехалі. Вот, вельмі прыгожа. Сам першы раз быў там. Нехай Боженька благословляе. Примем Божье благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастых злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцей Божий, скинь у пекла сатану, інших злих духов, на згубу душав, снують по світі. Амінь.
Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага.